У нябёсах ёсць свае легенды, і адной з такіх з'яўляецца Ан-2. Гэта савецкі біплан, які празваны кукурузнікам. Ён вайшоў у кнігу рэкордаў Гіннеса як самалёт, які вырабляецца даўжэй за ўсіх у гісторыі авіяцыі. Манеўранасць, магчымасць узлёту і пасадкі на кароткіх узлётна-пасадачных палосах, надзейнасць у эксплуатацыі. Усё гэта пра біплан Ан-2. Па ініцыятыве ваенна-патрыятычнага цэнтру спецыяльнай падрыхтоўкі да прызыўнай моладзі «Скіф» сёння ў Рэчыцы актыўна вядуцца работы па рэстаўрацыі самалёта. Работа проходит по данному экспонату, происходит сборка шасси, будет хвостовой части, капота, пропеллера. Будет подготавливаться сейчас шасси для того, чтобы его транспортировать в покрасочную камеру. Будут восстанавливаться крылья. Материал уже привезен, поэтому будет участвовать в этом слесаря, сварочный персонал, токаря. Всем интересно, чтобы получилось красиво и получился первоздан вид этого самолета, как он был выпущен из завода. Сцяпан Гошко, уражэнец Рэчыцкага района, 2 ліпеня 1941 года упершыню ў практыцы здзейсніў паветраны таран і застаўся жывы. Увайшоў у кнігу «Сталінскія сокалы». У гонар яго да 80-годдзя перамогі плануецца ўстаноўка біплана Ан-2 і гранітнай пліты, дзе будзе ўвекавечаны подзвіг Сцяпана. Праз яго асобу плануюць павіншаваць усіх авіятараў, якія змагаліся ў небе. Идея зародилась год назад, поскольку для меня это один из важнейших праздников в моей жизни. Со слезами на глазах с детства у меня это все. И я не мог представить, что в обычном режиме, 80 лет Победы, мы просто снова придем в очередной раз, положим веночки, цветочки. Хотелось что-то более глобального, более памятного. Везде об этом говорит, что нужно больше этой работы, больше памяти, чтобы мы больше доводили до молодого поколения этой информации. Но слова – это слова, а вот в таком виде это, конечно, совсем по-другому повлияет на умы наших ребят, наших детей. Ідэю рэстаўрацыі біплана Ан-2 падтрымалі на розных узроўнях. Устаноўка самалёта і пліты плануецца да 9 мая. Таксама актыўна распрацоўваецца праект па ўстаноўцы спецыяльнага каменя, дзе ў граніце будзе выразаны эпізод бою паветранага тарана. Владислава Голобокіна, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».